Добрый вечер, девчонки и хлопчики. І ніякий він недобрий. Ой, тільки для тебе, Топа. Однак не треба своїм дренним настроєм псувати настрой дівчинкам і хлопчикам. Тобі легко казать. Тебе ж дядуля бере завтра у лес по гриби. І тебе узяв би, коли б ти хоч трохи подрихтувався. Вивчив усі гриби. Не всі, а самые відомі. Якая улетку в учоба, Буслик? Зараз канікули. І дядуля своїм грибним екзаменом порушив наш відпочинок. Чий-чий, а твой відпочинок не понес страти. Книжку з малюнками грибов ти навіть не розгорнув. Коли вокол стільки гульнів, буду я з книжкою сидіти. А мені було цікаво погортати книжку у тяньку і довідатися про різні грибочки. Буслик, хочеш задаватися видатником? Ну, у мене і у думках такого нема. Мені, насамрэч, було цікаво поглядіти на ядомі і неядомі гриби, каб не розгубитися завтра у лісі. Ой, знавця, грибний професор. Ну, ось ти так, Топа. Я розумію, що тобі кривдно. Кривдно? Я ще як? Несправедливо без мене відправлятися у грибне полювання. Але ж ти не ведаєш, які гриби можна брати, а які ні. Я наберу, а після дома розберуся, які сушить, а які повикидувати. Топа, так робити неправильно. Будеш мене вчити? Дядуля так само з тобою не погодився. Ай, а тебе дядуля бере з собою, каб ти не плакав. Він тебе просто пошкодував, бо ти маленький. Неправда. Я відказав на всі його питання. І про гриби, і про те, як їх збирати, і як поводити себе у лісі. Він тобі легкі питання задавав, а мені, як старейшому, складані. Не видумляй. На те питання, які ти не ведав, я відказав. Все було сумленно. Ти не назвав ні одного гриба. Ну, окромя мухомора. Хопить! Не жадаю больше с тобой размовлять. Топа! И гулять так само с тобой не буду. В чому моя вина? Грибний екзамен не здав ти, а злуєшся на мене. Вот иди и гуляй с дядулем. Фу, грибники. А навошта ти так? Ми ж з тобою сябри, Топа. Пылить, покуль ты не зазнался. Добрый вечер, мои маленькие сябры. Ой, добрий, Маша. Привитание. Что здарилася, Топа? Посварилися? Мы больше не сябруем. Ой, ну давай сябравать, Топа. Ведаешь, Маша, Буслик зазнался, тому что дядуля яго возьме ў лес по грибы, а мяне не. А чаму тебе не беруть, Топа? Ай, дядуля придумав нейкі грибны экзамен. Ой, спочатку ён дав нам з Топом книжку з малюнками ядомих і неядомих грибов, каб ми погортали і запомнили добрі гриби. Правильно, каб ведали, які гриби можна збирати. Вось, але Топа нават не зірнуў у книжку і не назваў ні одного гриба на екзамені дядулі. А мухомор не назвал? Толькі яго. Сказаў, што як знойдзеш мухомор, дасі з размаху па яго чырвонай шапцы. Ага. Дядуля, я адмовіўся цябе браць. Зразумела, хто так сябе паводзіць у лесе і што гэта за грыбнік, які не ведае грыбоў. А навошта іх ведаць? Збірай усе, якія знойдзеш. Ну, акрамя гэтых чырвоных мухомораў. Чырвоны мухамор, Топачка, не адзіны атрутны грыб. Вось глядзі.
Ёсць яшчэ паганка. Самы небяспечны з неядомых грыбоў. Вельмі атрутная. Якая? Сяброўка мухамора па шкоднасці. Ага, у яе кольца пад шапкай. Як і ў большасці неядомых грыбоў. Я пазбіваў бы іх шапкі всю. А вось гэтага рабіць нельга. Чому? Якая з іх карысць, а? Толькі грыбніку блытаць. Сапраўдны грыбнік ніколі не пераблытае паганку з сыраежкай. Да таго ж, галоўнае правіла грыбніка – не ведаеш грыб, не бяры яго. Правільна, Буслік. Мухаморы і паганкі нельга браць вось чаму. Па-першае, атрутныя рэчывы застаюцца на лапках і раздражняюць скуру. А па-другое? Неядомымі грыбамі лечацца лясныя жывёлы і птушкі, калі захварэюць. А калі ты парастоптваеш мухаморы, то пакінеш лясных жыхароў без лекаў. Вось чаму іх нельга чапаць. Так, Топачка. Прырода такім чынам паклапацілася пра дзікіх жывёл, якія не могуць трапіць у бальніцу, калі захварэюць. Непатрэбных грыбоў у лесе не бывае. Аднак сярод і ядомых грыбоў ёсць тыя, якім не месца ў кошыку. Чому? Яны ж ядомыя. А я ведаю, не трэба збіраць старыя з шырокімі шапкамі грыбы, бо яны назапашваюць шкодныя рэчывы. Па гэтай прычыне нельга збіраць грыбы і паблізу аўтатрасы. О, яшчэ я прачытаў, што грыб нельга вырываць з карэнчыкам, бо сапсуецца грыбніца, і пасля грыбы больш ніколі не вырастуць. Правільна, Буслік, грыб трэба акуратна зрэзваць ножыкам. Ой, колькі умоў! А ты што думаў? Грыбамі ў лесе харчуюцца вавёркі, мышы, барсукі, кабаны, касулі, птушкі, казуркі. Іх нельга пакідаць без ежы. Таму збіраць грыбы трэба акуратна. Малайчына, Буслік, трэба памятаць, што ў лесе мы як у гасцях і паводзіць сябе адпаведна. Сціпла, ціха і ахайна. Ні ў якім разе не крычаць, каб не напалохаць лясных жыхароў. Вельмі слушна, Буслік. Ты выдатна падрыхтаваўся да паходу ў лес. Нездарма дзядуля бярэ цябе з сабой па грыбы. Ой, я так чакаю. А я добра запомніў нашу размову. Заўтра за сняданкам раскажу дзядулю пра ядомыя і неядомыя грыбы, і чаму нельга чапаць мухаморы, і як трэба збіраць грыбы, і чаму нельга шумець у лесе. Магчыма, тады дзядуля і цябе возьме ў лес. Ой, я таксама папрашу затопу. Ой, Буслік, дзякуй, ты сапраўдны сябар. І не сумнявайся ў гэтым ніколі. Мы з табой, Топа, сябры на ўсё жыццё. Ой, Буслік. Вельмі рада за вас. А зараз давайте глядзець мультфільм. Буслік. А зараз, мае маленькія сябры, прыйшоў час рыхтавацца да адпачынку. Мыем тварыкі, чысцім зубкі і ў ложачках сустракаем сны. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прыгожых вам сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы, ціха-ціхенька
з нами засинай. Баю-бай, баю